Отца и Сына и Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будут з усіми вами. З Духом Твоїм. Дорогие сябры, сёння, як звычайна, святую імшу ў 10 гадзін у нядзелю я ахвярую за ўсю парафію. Сённяшняе Слово Божие, якое пачуем, чарговы раз нагадвае нам, і гэта вялікая радасць для нас, што любыя вялікія рэчы пачынаюцца з чагосьці маленькага, часамі нават незаўважальнага. Што любая вялізная дарога, вялікі шлях пачынаецца з першага кроку. Што вялізны сад пачынаецца з першага сажанца. Што любая рэч, пра якую мы марым, нават калі гэтая мара проста агромністая, вялізная, пачынаецца з чагосьці вельмі мізэрнага і маленькага. І таму няхай нас не непакоіць тады, калі мы бачым у нашым асабістым жыцці ці у жыцці нашай краіны ці нашага касцёла, што адбываецца, можа, чагосьці мала, нашмат менш, чым нам хацелася б. Гэта проста пачатак. І таму няхай гэтае слово сёння прыносіць нам надзею, няхай падымае нас на духу, каб мы не расчароўваліся чымсьці маленькім, мізэрным, а спадзяваліся і чакалі вялікіх рэчаў, которые Бог для нас рыхтуе і прагне, каб яны адбываліся. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Хвала на
Помолимся. Усемогутный Боже, наша моц и надея, мы слабые люди и без Тебе ничего не можем. Выслухай наши молитвы, да поможи нам Твоей лаской, каб наша воля и наши учинки были сгодными с Твоими заповедями. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живей володарить у едности Духа Святого, Бог прозуще веки вечные. Читання книги пророка Езехиэля. Так каже пан Бог. «Возьму я з вяршыні высокага кедру і пасаджу. З верхніх галін ягоных адламаю парастак і пасаджу на высокай і ўзнёслай гары. На высокай гары Ізраэля пасаджу яго. І пусціць галлё, і прынясе плён, і стане велічным кедрам, і будуць жыць пад ім усялякія птушкі. Усялякае птаства будзе гняздзіцца ў цені галля ягонага. І даведаюцца ўсе дрэвы палявыя, што я, пан, паніжаю высокае дрэва, а нізкае дрэва ўзвышаю. Зялёнае дрэва высушваю, а сухое дрэва прымушаю квітнець. Я, пан, сказаў, і так зраблю. Гэта Слова Божае. Справедливий заквітніє, як пальма, виросте быццам кедр на Лібане, посаджаныя ў доме пана, яны заквітнеюць на дзядзінцах нашага Бога. Читание другого послания святого апостола Павла до Коринтянам. Браты, маючи упевненість у кожній хвилині, ведаем, що коли присутнічаем у теле, мы далеко от Пана, бо поступаем мы поводле веры, а не дзеля бачення. Аднак, маючи упевненість, мы больше хочем покинуть тело и поселиться у Пану. Тому стараемся подобаться Ему,
ці то будучы з ім, ці то далёка ад яго. Бо ўсе мы павінны з'явіцца перад тронам Хрыста, каб кожны атрымаў згодна з тым, што ён рабіў, жывучы ў целе, добрае ці благое. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Зерне Слово Божие, сей бит Христос. Кожний, хто знойде Його, буде жить вечно. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Марка. У той час Єсус сказав народу: «Володарство Божие нібы чоловік, що кидає зерня у землю, і спить, і устає ноччу, і днем, а як зерня узыходить і расте, он не ведає, бо земля приносить плен сама по собі. Спочатку зеляніна, потім колос, потім повне зерня у колосе. Коли ж соспеє плод, одразу посилає серп, тому що настало жниво. І казав: з чим порівнаємо володарство Божие? Ці у якой приповісті виявім його? Яно, як гарчичне зерня, коли його сеють у землю, яно найменшее з усього насіння на землі. Коли ж посеяно, узыходить і становиться большим за усялякую зеляніну, і пускає великое галлё, так що под тенем ягоным могуть ховаться птушки небесные. У многих таких приповестях проповедовал им слово, кольки яны могли слухать. И без приповести не казав им, а своим вучням сам насам тлумачив усё. Гэта слово Пана. Дорогі, розмовляючи з вами при різних нагодах, часто я особисто чую таку проблему, яку говорять многі з вас. Що часто ось приходжу на святу імшу, і там перші хвилин 15-20 ще я так зачароджена, слухаю, нормально все. Але потім уже так глядиш, уже думки побігли кудись, десь там ці в хату, там ці прас виключила, як коли ходила. Там то про дачу, то про внуков, то ще про когось, і вже все, вже тебе нема тут на імші. Вже думки пішли вандровать. Так ось сьогоднішнє слово, мої дорогі, воно криху з'являється таким, якби цим би отказом ось на эту тяжкость, яку многі з нас переживають. Бо ми ж і хотіли б повністю зачародитися і бути тільки на імші, тільки про Божі справи думати у цей момент, тільки молитися, а ось это нормальная слабость людской психики, напевно, что нам складано часами зачародиться на чимсь одним, коли мы живем у многих местах. Мы переживаем разные подеи в нашем житті. И, конечно, наш розум, нашу память займають эти разные просторы. Але ось сьогодні Христос говорить про зерня гарчичне, і з гэтым зернем параўноўвае таксама вялізную рэчаіснасць валадарства Божага. Христос наогул вельмі часта расказвае вось пра тое,
Што ж такое гэтае валадарства Божае? Намагаецца рознымі спосабамі неяк растлумачыць сваім слухачам. І недарма Езус прысвяціў вось гэтай тэме так шмат розных прыпавесцяў, розных такіх спосабаў, і з гэтага боку пробаваў растлумачыць, і з іншага, рознымі спосабамі. І вось сёння чарговыя маем прыпавесці, дзве, пра зерне, якое кінутае ў зямлю, расце незаўважальна. І сапраўды развіваецца так, што часамі і не бачыш, як яно расце. І таксама пра зерне гарчыцы ўжо канкрэтна, якое самае маленькае, а потым становіцца найбольшым дрэвам у садзе. Мае сябры, гэта важная рэч, таму што часта, вось, калі мы ходзім у касцёл гадамі і рэгулярна, верна, сапраўды сябруем з Богам так, як умеем, так, як у нас атрымліваецца. Слухаем Слова Божае, наколькі яго разумеем, пробуем выканаць. Дзесьці атрымліваецца, дзесьці не атрымліваецца, вядома. І вельмі часта можа прыйсці такое расчараванне, што вось, Божа, столькі гадоў я слухаю, хаджу ў касцёл, я ж ужо Евангелля і прачытаў, і прачытала, і праслухала ад вокладкі да вокладкі, здаецца. Ну, ўжо ўсё. Але прыходзіць момант, калі я сустракаю свайго ворага, я пачынаю такімі словамі яго абкладваць, што куды гэтае Евангелле дзяецца, здаецца. І іншыя моманты такія, вось, которые нас расчароўваюць трохі, што можа я неяк так неправільна слухаю, чаму многія рэчы ў маім жыцці не мяняюцца гадамі. І трэба ўзяць пад увагу тое, што недзе мяняюцца, недзе не мяняюцца. Недзе мы заўважаем гэтыя змены, а дзесьці проста не заўважаем, а яны ёсць усё роўна. Нават калі ў адной рэчы, у адной прасторы твайго жыцця не бачыш зменаў, валадарства Божае пачынае расці дастаткова бурна ў іншай прасторы. І таксама, як сёння Христос і параўноўвае, кажа, што чалавек кінуў зерне ў зямлю, які вы на дачы часамі робіце гэта, дзесьці ў сябе на балконе, можа, кветкі якіясьці. Кінеш гэтае зерне, і ты час ад часу пальеш, пойдзеш, паглядзіш. І нават не заўважаеш, як расток прарастае, потым узыходзіць, і цэлы працэс потым. Ад малюсенькага зерня ажно да пладоў. І Божае валадарство ў нашым жыцці, як Христос сёння гаворыць, вось яго развіццё адбываецца падобным чынам. Не трэба спадзявацца, што раптам зараз гэта адбудзецца спектакулярны якісьці вялізны цуд. І цуд адбываецца на самой справе, толькі што ён настолькі раскладзены ў часе, што мы часамі не заўважаем. Або як дзеці растуць, напрыклад. Як за сваім дзіцём назіраеш, то яно, здаецца, калі бачыш гэтае дзіцё кожны дзень, то незаўважальна яно неяк расце. А вось дзіцё сяброў, которое не бачыш, напрыклад, там дзесьці, не ведаю, паўгода, дзе далёка сябры, напрыклад, жывуць, рэдка бачымся. Здаецца, вось малое дзіця было, ўжо прыязджаеш, іншы раз яно ўжо вот такое. Яно расце, і калі не назіраеш за гэтым працэсам зблізку, то здаецца, што вось адбыўся нейкі выбух. Як гэта вось раптам было малое і стала вялікае. І з нашай верай таксама адбываюцца падобныя рэчы. Бог засявае ў нас зерне веры, пачынае рабіць у нас вялікія на самой справе рэчы, вялікія цуды. Толькі што мы да гэтага працэсу так прызвычайваемся і так зблізку яго бачым, што не заўважаем, што 5 ці 10 год назад ты ўжо не такая, якая была вось тады раней сёння. Это розныя людзі ўжо. Але як гэта адбылося, незаўважальна часта. І тут, мае дарагія, таксама не трэба расчароўвацца, калі дзесьці там не бачым гэтых вынікаў такіх вялізных. Это вось на такім першым, найпрасцейшым узроўні, напэўна, нашым асабістым. Але Христос гаворыць таксама пра валадарства Божае, як пра зерне, якое малюсенькае такое вось, которое засяваеш у зямлю, калі пасеяна, узыходзіць і становіцца найбольшым за ўсялякую зеляніну і пускае вялікае галлё, так што пад ценем ягоным будуць хавацца птушкі нябесныя. Гэта таксама сугучна з тым, што мы чуем у фрагменце з кнігі прарока Эзэхіэля, дзе кажа, што на высокай гары Ізраэля пасаджу яго. Это значыць, вось
кедр, такі, ён параўнавае з кедрам гэта свой народ, і пусціць галлё, і прынясе плён, і стане велічным кедрам, і будуць жыць пад ім усялякія птушкі, усялякае птацтва будзе гняздзіцца ў цені галля ягонага. Это вось адзін і той жа вобраз, які паўтараецца ў сённяшнім гэтым камплекце чытанняў. І калі адзін і той жа вобраз паўтараецца ў двух чытаннях, это азначае, што тут нешта важнае ёсць у гэтым. За гэтым крыецца нейкая вельмі важная сімволіка. Мае дарагія, Бог, калі стварыў чалавека і свет, Ён стварыў гэта з такой надзеяй, што гэта будзе месца, дзе Бог будзе як бы выдаваць сваю любоў, як бы будзе праліваць сваю любоў на створаны свет і асабліва на чалавека. Будзе ахінаць любоўю гэты свой створаны свет. І вядома, што ў ідэале павінна было быць так, што Бог любіць свет і чалавека адказвае любоўю яму. Вядома, што Бог, ствараючы чалавека свабодным, лічыўся з тым, што нават калі я, як Бог, дам гэтую любоў, то чалавек зусім не абавязкова выбера, што любоўю адкажа таксама Богу. Не заўсёды гэты працэс адбываецца так, як Бог, можа, хацеў бы і прагнуў гэтага. Таму што мы можам выбраць зусім іншы спосаб рабіць не так, як Бог хоча. І тым не менш, паглядзіце, што калі адбываўся гэты працэс, Бог як быццам бы стварыў свет і назірае за ім, як ён расце. Так неяк даглядае, таксама клапоціцца пра яго. Як гэтае наша чалавецтва развіваецца на працягу гісторыі. Это вось многія з вас, бацькі, або дзядулі, бабулі. Як малое дзіця пачынае расці, гэта захапляльны працэс. Як яно пачынае з улоння мамы развівацца, а потым пачынае хадзіць, потым у школу ідзе, потым там першае каханне якоесьці, першае расчараванне нейкія, потым выпускны, вось як цяпер перажываюць многія, потым замуж, жаніцца, унукі і так далей. Это цэлы працэс, як твоё дзіця вось з малюсенькага такога, што ты насіла пад сваім сэрцам, і потым расце да такой ступені, што потым разрастаецца, становіцца вялізная сям'я з гэтага. Это вельмі захапляльны працэс. І вось усё, што Бог стварыў, ягонае валадарства Божае, недзе на пачатку было толькі маленькім зярняткам, яшчэ перад стварэннем свету, перад стварэннем чалавека. І потым гэта ўсё расце і развіваецца. І калі мы назіраем за працэсам, напрыклад, як расце, там, скажем, твоя ружа, которую ты пасадзіла на дачыць, там, ці яшчэ дзе. Гэта, што там, пару гадоў гэтая ружа, ты яе падразаеш, там, і так далей. Калі назіраеш, як твоё дзіця расце, гэта некалькі пакаленняў, што ўжо даўжэйшы працэс. Дык вось Бог назірае, як свет развіваецца і расце. І ў які бок ён расце, і што з гэтага свету атрымліваецца. Гэта доўгі працэс, гэта мільярды гадоў сусвет як развіваецца. Космас, галактыкі, ўсё вось гэта. Это зусім іншы маштаб, і Бог назірае за гэтым і глядзіць, вось, як ягонае валадарства Божае расце. І я асмелюся сказаць, што вось тое, што на зямлі адбываецца з чалавецтвам, гэта найпрыгажэйшае месца у сусвету. І найпрыгажэйшы адрэзак, магчыма, усіх мільярдаў гадоў, калі сусвет існуе, вось мы цяпер перажываем. Тады, калі Бог прыходзіць у свет як чалавек. І гэта найважнейшы працэс. Это як найпрыгажэйшая ружа у тваім садзе, так чалавецтва для Бога ў сусвеце. І гэта тое, што Бога найбольш цікавіць, напэўна, у вялікім гэтым касмічным маштабе. І гэта, мае дарагія, валадарства Божае, пра которое Христос расказвае, яно незаўважальнае часамі, пачынаецца з чагосьці вельмі маленькага, мізэрнага нават, каб потым вырасці да такой ступені, што многія птушкі нябесныя гняздзяцца ў яго галінах. На пачатку Бог 1000 гадоў назад заснаваў народ Ізраіля. Пасадзіў, вось яго часта параўноўваюць, як такая вінаградная лаза. І пра гэта гаворыць прарок Езахіэль сёння, што Ізраіль будзе як такі кедр, который пасаджаны на высокай гары,
І ён разрастецца так, што нават птушкі нябесныя, мноства птушак будуць гняздзіцца ў ягоным цені. Ізраэль стаў такім народам сярод мноства іншых народаў, якія былі параскіданыя па свеце, такім выключным народам, асаблівым, который Бога ведаў, як ніхто іншы, як ніякі іншы народ, таму што Бог непасрэдна ім паказваўся, размаўляў з гэтым народам, пасылаў прарокаў, праз розныя гістарычныя падзеі прамаўляў да іх. І гаворыць так, што ў цені гэтага кедра будуць гняздзіцца шматлікія птушкі. Это азначае, што Ізраэль, народ Ізраэля, габрэі, сталі цэнтрам свету до такой ступені, што многія народы прыходзілі да Ізраэля вось па гэтае богапазнанне. Каб ад Ізраэля, ад габрэяў даведацца, які Бог на самой справе. І гэтыя птушкі, которые гняздзяцца у цені гэтага кедра, сімвалам якога з'яўляецца Ізраэль, то якраз і ёсць многія народы, пра которые сёння Эзэхіэль гаворыць, што многія птушкі прыляцяць, многія народы, которые прыходзяць да Ізраэля, каб Бога пазнаць. Менавіта ў Ізраэлі нараджаецца Месія, Христос, збаўца. Менавіта ў Ізраэлі была тая адзіная ў свеце жанчына, которая прынесла нам збаўцу, Богородица Марыя. Яна была і ёсць габрэйкай. І сапраўды ўсе народы ідуць для таго, каб Божа, вось цябе створца, который стварыў увесь гэты вялізны свет, каб праз гэты кедр пазнаць. І Христос сёння гаворыць, што валадарства Божае падобнае да зерня гарчычнага, которое пасеянае на пачатку з'яўляецца як малюсенькае зерня на далоні. Вось кажуць, я, правда, сам не разбіраюся ў гэтым, але многія гавораць, што зерня гарчыцы, яно яшчэ меншае, чым зернятка маку нават. Мак, ведаеце, што это вельмі маленькае насенне. І зерня гарчыцы яшчэ драбнейшае, увогуле малюсенькае. І калі пасадзіць яго вось у зямлю, то аказваецца, што потым разрастаецца ў вялізную расліну, дзе сапраўды могуць нават птушкі гняздзіцца з малюсенькага зерня. І калі Бог пачынаў увесь гэты працэс, народ Ізраэля у параўнанні з іншымі вялізнымі цывілізацыямі, вельмі развітымі, ужо нават са сваёй навукай, са сваёй культурай нават, народ Ізраэля ўвогуле быў нейкім дзікаватым племенем канчэўнікаў. Это быў найменшы народ з усіх магчымых. А сёння з Ізраэля вырастаюць вось такія вялікія рэчы, як не толькі ўжо юдаізм, который першы быў такім звестуном пазнання Бога, але таксама хрысціянства. І габрэі — гэта нашыя старэйшыя браты па веры. І з іхняга народа вырастае таксама нашая вера, нашае богапазнанне. Мы Хрыста сустракаем таксама не толькі як Сына Божага, але як Сына Ізраэля. І гэта, мае дарагія, вельмі важная рэч, што вось такой мізэрнасці, такога, здавалася б, абы чаго, Бог вырошчвае вялізны прыгожы народ, вельмі таленавіты, а потым вырошчвае таксама новы Ізраэль, который нашмат больше, чым тое першае зерне. І вось новы Ізраэль — это якраз і ёсць вучні Езуса Хрыста, ягоны касцёл, который складаецца ўжо не толькі з габрэяў, але з усіх народаў свету, у тым ліку і з беларусаў. І гэта, мае дарагія, валадарства Божае, пра якое сёння Христос расказвае, гэта вельмі складаная рэчаіснасць. Это дрэва, у которого вельмі шмат галінаў. Это дрэва, которое сваімі галінамі ахінае ўвесь свет. Это дрэва, у которым сапраўды сваё прыстанішча, сваё гняздо можа знайсці любая птушка ў гэтым свеце. І гэта вось такая прыгожая рэч. Я цяпер вось расказаў вам пра глобальнае, як Бог глядзіць на свет, як ён дзейнічае, і што свет для яго з'яўляецца гэтым валадарствам ягоным. Але, мае дарагія, тая самая логіка, як Бог дзейнічае ў маштабе свету, падобны стыль дзеяння Бог мае таксама і ў дзеянні твайго жыцця, майго жыцця, кожнага аднаго нават асобнага чалавека ці маленькай сям'і. Як Бог клапоціцца пра ўвесь свет, у аднолькавай ступені ён бачыць і ведае пра кожнага з нас. І кожны з нас для яго аднолькава важны, як увесь свет.
І кожнага з нас Ён заўважае гэтак жа дакладна і бачыць усё, як бачыць увесь свет. І гэта, мае дарагія, для нас павінна быць такой рэччу, которая не проста прыводзіць нас як бы ў такую паніку, што вось Бог бачыць усё. Некалі так у мінулыя стагоддзі часта прапаведнікі страшылі: Бог усё бачыць, бойся. Я сёння хачу сказаць, што Бог праўда ўсё бачыць. І там, дзе цябе абіжаюць, крыўдзяць, і там, дзе ты пакутуеш і плачаш у падушку адзін, і там, дзе ты адчуваеш сябе татальна самотным і, здаецца, кінутым, і там, дзе ты радуешся так, што гэтай твоей радасці ніхто не разумее і не можа паняць. Бог усё бачыць. І гэтае вось усё, што адбываецца ў тваім жыцці, яно ўпісана ў працэс усяго таго, што адбываецца ў свеце. Што гэта не проста ты вырваны з кантэксту, вырваны з свету. Кожная твая радасць, кожная твая слязінка, яна таксама адбываецца ў працэсе таго, што адбываецца ў свеце. І Бог разам з табой, каб спадарожнічаць табе, а не быць такім надзірацелем. І гэта, мае дарагія, важна, каб мы зразумелі, што Бог – гэта любячы Айцец, што Бог клапоціцца пра нас бясконца, гэтаксама назірае за намі і перажывае за нас, як вось тата перажывае ці мама за тым, як дзіцё расце. За тым, як ты перажываеш, напрыклад, як твая ружа там дзесьці ў садзе ў цябе расце, ці яна не змерзне зімой. І гэта вельмі важна, каб мы вось гэтыя словы, якія мы слухаем, каб яно памаленьку мяняла нашае гледжанне. На заканчэнне вяртаюся да таго, з чаго пачаў казанне. Нават калі табе здаецца, што ты паслухала на імшы нешта там, нешта запомнілася, нешта не запомнілася, палову імшы думала пра Бога і Божыя справы, а другую палову пра ўнукаў ці дзяцей. Так вось, мае дарагія, нават калі, прыходзячы на імшу, і нават большую частку гэтай імшы ты прасядзіш, не засяродзіўшыся нават на тым, што святар там гаворыць на алтары, на амбоне, не молячыся нават толкам. Але нават калі маленькае зерне трапіць у тваё сэрца, і ты яго вынесеш з касцёла з сабой, і дазволіш, каб яно расло потым, нават тое немногае, што ты запомніш, над чым ты засяродзіўся на імшы, яно ўжо будзе прыносіць плады валадарства Божага ў тваім жыцці. Ужо Бог будзе прысутны. Ужо Бог будзе пачынаць такія рэчы рабіць, пра якія ты нават не заўважаеш, як яны растуць у тваім жыцці. Устаеш, ходзіш на працу, сустракаешся з сябрамі і з блізкімі, а валадарства Божае памаленьку расце ў тваім сэрцы. Ты нават можаш не заўважыць гэтага. І ты мяняешся. Таму гэта такі момант, калі мы прыходзім у касцёл, калі дазваляем Богу, каб Ён сеяў гэтае зерне ў нашае сэрцы. Вось з гэтай пропаведзі, яна была даўгушчая такая. І многае, што з гэтага вы не запомніце і так. Але адзін запомніць адно, другі запомніць нешта іншае. І гэтае зерне там ці сям, потым можа праз 10 гадоў, тое, што я сёння казаў вам вось тут цяпер, праз 10 гадоў вы ўбачыце плады гэтага. Хаця сёння можа хтосьці падумаць, ой, там пастаяў, нагаварыў там паўгадзіны, і што толку? Не, гэтае зерне прынясе свой плод. Я, можа, не буду гэтага бачыць, вы, можа, нават самі не заўважыце. Але я моцна веру, што Божае Слово, которое прапаведуецца ў касцёле, абавязкова прыносіць свае плады. Амен. Веру ў адзінага Бога, Айца ўсямагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага,
народженого, а не створеного, одиносутного Айцу, праз якого усё сталося. Ён для нас, людей, і для нашого збавлення зійшов з неба і утелавіўся ад Духа Святого з Девы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святого, Пана і Жыватворцу, якому з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Сын Божий, Езус Христос, перамог зло, калі добраахвотна прыняў цярпенні на крыжы. Мы таксама карыстаемся плёнам Христовай перамогі і ласкамі Яго ўваскрасення. Праз Яго заступніцтва ўзнясём супольныя малітвы да нашага Айца ў небе. Молімся за ўсю супольнасць Касцёла, каб яна няспынна ўзрастала ў адзінстве веры і любові. Цябе просім. Молімся за хрысціянаў, каб яны былі мужнымі вызнаўцамі веры. Цябе просім. Молімся за вязняў, каб, атрымаўшы свабоду, яны маглі распачаць годнае жыццё і мець належную падтрымку з боку грамадства. Цябе просім. Молімся за тых, хто вымушаны працаваць у нядзелю, каб яны выконвалі сваю працу ў духу пакорнага служэння грамадству. Цябе просім. Молімся за тых, хто церпіць за граху, каб яны паверылі, што міласэрны Хрыстус з любоўю чакае іх у сакраменце пакаяння. Цябе просім. Молімся аб жыцці вечным для Францішка ў 30-й дзень пасля смерці. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб нашая вера ў Хрыста была крыніцаю еднасці ў нашых сем'ях і ў нашым асяроддзі. Цябе просім. Боже, Ты так полюбіў свет, што спаслаў свайго Сына, каб Ён збавіў нас. Выслухай пакорныя малітвы Твайго народу і адары ўсіх людзей Тваімі шчодрымі ласкамі. Праз Хрыста, Пана нашага. Твоя, от неба ты увидишь.
Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Усемогутный. Боже наш Ойче, глянь ласкаво на наше служение. Прими дары, якие мы Тебе складаем, и умацуй нас у любови, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серці. Подякуєм Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Твоя безмежная слава выявілася ў тым, што Ты сваёю Божаю моцаю прыйшоў на дапамогу людзям і праз свайго Сына, які стаў чалавекам, вызваліў нас ад вечнай смерці. І такім чынам усім, каго загубіў грэх, вярнуў жыццё праз смерць нашага Пана Езуса Христа. Праз Яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святий, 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 Неба і земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышиня, благословенный Бог, кто приходит в имя Бога, осанна на вышиня. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы:
Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Боже Иисус, Вызнаем Твою воскресение и чекаем Твоего престя. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі на ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Найсвяцейшай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Казімірам, святым Піо і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Божа, Ойча всемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Атрымалі мы Духа Святого, які учыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі
и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иису Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь и володаришь на веки вечные». Супокой Пана, няхай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Baranku Boży, jaki beresz na sobie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki beresz na sobie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki beresz na siebie grzechy światu, одари нас супокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, щасливые, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў до мяне, але скажи толькі слово, и будзе оздоровлена душа моя. Пан твердыня моя и мое пристанище, збавца мой, Бог моя допомога.
Помолимся. Милосердный Боже, нехай, Боже наш Ойче, святая коммуния, якую мы приняли, означая єднання верных у Тебе, учини, каб яна подтримливала единство у Твоим костеле, праз Христа Пана нашего. Вялікі дзякуй за кожную ахвяру і дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Дзякуем усім за супрацоўніцтва, зычлівасць, ахвярнасць і клапатлівасць. Вялікая ўдзячнасць асабліва тым, хто спрычыніўся да падрыхтоўкі і правядзення святкавання прыміцый брата Івана Садоўскага. Няхай за ўчыненае дабро узнагародзіць вас Пан Езус і святы наш Айцец Францішак Асіскі. Сёння о 12 гадзіне ў нашым касцёле адбудзецца прыміцыйная святая імша брата Івана Садоўскага. Ад імя брата Івана, яго сям'і, а таксама ад імя нашай капуцынскай супольнасці запрашаем на супольнае святкаванне каля капліцы. З 3 да 11 жніўня адбудуцца рэкалекцыі з Полето. Гэта рэкалекцыі для моладзі, францішканскія рэкалекцыі, якія правядуць браты капуцыны нашай кустодыі. Падрабязную інфармацыю можна атрымаць у мяне або у брата Ігора Колзуна. Таму, калі ў кагосьці ёсць унукі, то можаце ім рэкамендаваць з 15-гадовага ўзросту, або калі хтосьці малодшы, то будзем размаўляць, там уже індывідуальна. Бо з 15-гадовага ўзросту это ў любым выпадку ўжо такі малады чалавек можа ехаць на рэкалекцыі. Калі малодшы, то там трэба будзе проста пасля індывідуальнай размовы паглядзім, проста будзем вырашаць. У аўторак пасля вячэрняй імшы набажэнства да святога Піо, у чацвер, як звычайна, адарацыя Найсвяцейшага сакраменту, якая пачынаецца о 17 гадзіне. На працягу ўсяго месяца чэрвеня запрашаем на чэрвеньскае набажэнства штодзённа о 17:30. Запрашаем таксама наведаць нашу парафіяльную краму. Заўсёды о 10 гадзіне адбываецца трансляцыя святой імшы на нашым YouTube-канале. Вялікі дзякуй, дарагія сябры, браты і сёстры, за гэты тыдзень. Вельмі шмат дабра мы з братамі спазналі ад вас на гэтым тыдні. Было вельмі многа работы і многа хто нам у чым дапамог. Вялізны дзякуй за ўсё. Жадаю вам сапраўды сеяць Слова Божае у сэрцах іншых, і таксама з удзячнасцю прымаць як мага больш гэтага зерня ў сваё сэрца. І няхай плады не адразу бачныя. Жадаю вытрываласці, і каб сапраўды праз гады, можа, мы ўбачылі, колькі шмат Бог добрага зрабіў ужо ў нашым жыцці. Пан з вами. Нехай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокои Христа. Святы Арханёле Михале, беражы нас у змаганні супраць спакусаў і пастак злога духа, будь нам абаронаю, князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце.